Маці, узнясу я малітву. Пажадай, каб Езус жыў ува мне, дзе ты ёсць, Святы Дух зыходзіць, дзе ты ёсць, неба бачу я. Маці, ты брама да неба, маё неба, гэта твой сын. Забяры да свайго лона, каб я стаў чыстым, як лёд. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста, і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Сёння ў касцёле абходзім найважнейшае марыйнае свята — Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Прыходзячы сёння з кошыкамі альбо з кветкамі, то таксама не забываем, каб прынесці і сваё жыццё, свае малітвы, усе тыя інтэнцыі, якія ёсць у сэрцы, і злажыць яе перад Найсвяцейшай Паннай Марыяй, каб яна гэтыя малітвы занесла прад аблічча Божае. Святую Імшу ахвярую за Яніну у дзень нараджэння, дзякуючы за атрыманыя ласкі і просячы аб здароўі і Божым благаслаўленні. Таксама памятаем у нашых інтэнцыях асаблівым чынам пра нашу бацькаўшчыну і наш народ. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях. нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты ўзяў нябесную хвалу, цела і душу беззаганнай Панны Марыі, Маці Твайго Сына. Просім Цябе, дапамажы нам заўсёды імкнуцца да неба, каб мы разам з ёю маглі атрымаць удзел у вечным шчасці. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога апостала Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг Яго запавету ў святыні Ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, і над яе галавою вянец 12 зорак. І яна была цяжарная, і крычала ад болю і пакут парадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогненны цмок з сямю галавамі і 10 рагамі, і над галавой яго сем дыядэм. І хвост ягоны змятае траціну зорак нябесных і кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону. А жанчына уцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Богам. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: Цяпер настала збаўленне, і сіла, і валадаранне Бога нашага, і ўлада Хрыста Ягонага. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Каралева стала праваруч Цябе. Каралева стала праваруч Цябе. Каралева стала праваруч Цябе, упрыгожаная золатам з Афіру. Каралева стала праваруч Цябе. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Забудзь народ свой і дом твайго айца. Кароль прагне тваёй прыгажосці, бо ён твой пан, пакланіся яму. Каралева стала праваруч Цябе. Поўная славы выходзіць дачка караля, адзенне яе вышыта золатам, у вышытым адзенні вядуць яе да караля. За ёю дзяўчаты, Сяброўкі яе ўваходзяць да яго. Каралева стала праваруч цябе. Вядуць іх з радасцю і ў захапленні. Уваходзяць яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў тваіх будуць твае сыны. Ты ўстановіш іх валадарамі па ўсёй зямлі. Каралева стала праваруч цябе. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, Хрыстос уваскрос з мёртвых, першынец сярод тых, якія заснулі. Паколькі праз чалавека прыйшла смерць, так праз чалавека і ўваскрасенне мёртвых. Бо як у Адаме ўсе паміраюць, так і ў Хрысце ўсе будуць ажыўлены. Кожны ў свой час. Першы Хрыстос, потым тыя, хто належыць Хрысту, падчас прыйсця Ягонага. Канец настане тады, калі Ён перадасць валадарства Богу і Айцу, калі знішчыць усялякае панаванне і ўсялякую ўладу і сілу. Бо трэба, каб Ён валадаў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчана смерць, бо ўсё пакладзена пад ногі Ягоныя. Калі ж скажа, што ўсё падпарадкавана, то відавочна, за выключэннем таго, хто падпарадкаваў яму ўсё. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алелюя, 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 алелюя. Марыя ўзята на неба, радуюцца хоры анёлаў. Алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. Адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». У тыя дні сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцы. Бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. І прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Гледзячы на сённяшняе чытанне, асаблівым чынам на першае з Апакаліпсіса святога апостала Яна, так звярнулася ўвагу на пэўную такую справу, на якую вельмі звярталі ўвагу вучні Езуса, альбо фарысеі, альбо хто прабываў з Езусам. Бо ўвесь час падыходзілі да яго і казалі: «Пане Езус, дабі якісьці знак, каб мы ў цябе паверылі. Учыні штосьці такое асаблівае, перамяні наша жыццё». А Езус гаварыў так: «Ніякага знаку не будзе, акрамя знаку Ёны, бо як ён быў 3 дні і 3 ночы у рыбе, так і будзе Сын Чалавечы». І сёння Езус Хрыстус так, якбы, такім прыкладам паказвае нам сёння асаблівы знак: жанчыну, апранутую ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, а над яе галавою вянец з 12 зорак. Прыгожы такі абраз і таксама прыгожы знак у нашым жыцці, за якім маем імкнуцца і з якога маем браць прыклад. Паглядзім на асаблівыя рэчы. Першае — гэта жанчына, апранутая ў сонца. Пра Найсвяцейшую Панну Марыю таксама напісана, і кожны дзень молімся, што яна была поўная ласкі. І як гэта вельмі падкрэслена, апранутая ў сонца, поўная ласкі, чылі тая асоба, якая заўсёды была з Богам, якая была перапоўненая Божай прысутнасцю, якая ўсе справы, якія чыніла, перадусім чыніла з Богам, для Бога. І поэтому вельмі варта і на сваё жыццё таксама кожнага з нас паглядзець. Чы я таксама, як Марыя, апрануты ў сонца, чы я поўны ласкі, чы папросту праз жыццё таксама іду разам з Богам. Далей, месяц пад ступнямі ног яе. Месяц у гэтым выпадку азначае час. Марыя, будучы ўжо ў небе, яна панад гэтым часам, але таксама глядзіць на нас, якія жывем, і наш час агранічаны, і поэтому вельмі варта таксама здаць справу і паглядзець на гэтыя вартасці вечныя, якія ёсць у нашым жыцці, асаблівым чынам аб нашай душы. І поэтому вельмі трэба задбаць і старацца, каб душа наша была чыстая, чыстая, прыгожая, і каб сапраўды мы разам з Найсвяцейшай Паннай Марыяй былі ў небе. Далей, а над яе галавою вянец з 12 зорак. Гэты вянец яна не проста так атрымала. Гэты вянец атрымоўваецца альбо якойсьці скарб, якаясьці ўзнагарода за канкрэтныя справы. І поэтому гэты вянец яна атрымала за сваё вернае жыццё. І таксама Найсвяцейшая Панна Марыя сёння прыходзіць нам з дапамогай таксама ў наше звычайнае жыццё і хоча звярнуць нашу увагу на кожны момант жыцця, на нашу вернасць. І поэтому так паглядзеў я на сёння на гэтыя ўсе кошыкі, на гэтыя зелля. Памятаю, калісьці ў дзяцінстве такое была справа, што трэба было зрабіць як найпрыгажэйшы букет, ну, бо гэта паказвала, які ты добры чалавек. Як быў найпрыгажэйшы, ну, то значыць, што стараўся троху, што стараўся ў сваім жыцці быць такім прыкладам. І сёння таксама варта сябе запытаць пытанне, ці з чым я прыходжу да Бога? Чы гэты кош, чы ёсць перапоўнены найважнейшымі пладамі майго жыцця, а гэта менавіта добрыя ўчынкі, гэта міласэрнасць, аб'яўленая да майго бліжняга. Чы гэты кошык поўны, чы, гледзячы на маё жыццё, я варты атрымаць гэтую ўзнагароду, быць у небе. І па-гэтаму, гледзячы сёння на гэты прыгожы знак гэтай жанчыны, гледзячы на гэты знак і Свяцейшай Панны Марыі, мушу яшчэ раз задаць справу: чы я праз сваё жыццё крочу з Богам, чы я поўны ласкі, чы кожны момант майго жыцця ёсць прысвечаны для Бога і які гэты мой кошык, чы ён поўны, чы яшчэ маю трошку папрацаваць, каб быў перапоўнены і каб я мог атрымаць гэтую вечную узнагароду ў небе. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён для нас, людзей, і для нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. У дзень, калі Касцёл радуецца хвале Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, праз яе заступніцтва скіруем нашыя просьбы да Бога, Айца Усемагутнага. Молімся за ўсіх дзяцей Касцёла, каб іх ажыўляла надзея спаткання з Багародзіцай у Хрыстовым валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб Марыя, Маці Касцёла, выпрасіла для яго шчодрыя нябесныя дары. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пакліканых да Божай службы, каб яны, усведамляючы веліч свайго паклікання, прыносілі плён, годны гэтага вялікага дару. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, моладзь, дарослых і састарэлых, каб яны памяталі пра сваё пакліканне да вечнага шчасця ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Бога, каб Ён паблагаславіў плён зямлі і працу людскіх рук на карысць усяго чалавечества. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой Імшы, каб мы даверыліся заступніцтву нашай Нябеснай Маці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Яніну з рацыі дня нараджэння, просячы для яе Божага благаслаўлення, ласкі здароўя і патрэбных ласк. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі нашай бацькаўшчыны і нашага народа, просячы супакою і жыцця ў братняй любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў і за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, Ты ўзяў Найсвяцейшую Панну з целам і душою на неба. Прымі нашыя малітвы і праз яе заступніцтва надары нас сваёй ласкай, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Нумар 75. Марыя, ты надзея, малітве нам установа, ты нас беражы, Матуля спакою. Марыя, ты надзея, малітве нам установа, ты нас беражы, Матуля спакою. Марыя, ты надзея, малітве нам установа, ты нас беражы, Матуля спакою. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, няхай узнясецца да Цябе ахвяра нашай адданасці, праз заступніцтва Унебаўзятай Панны Марыі, запалі ў нашых сэрцах агонь любові, каб мы заўсёды імкнуліся да Цябе, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. У гэты дзень Ты ўзяў на неба Маці Твайго Сына, яна стала пачаткам і вобразам Касцёла ў хвале, а для Божага люду крыніцаю суцяшэння і надзеі на яго зямным шляху. Бо па Тваёй волі была захаваная нятленнай Панна, ад якой цудоўным чынам прыняў цела і нарадзіўся Твой Сын, даўца ўсялякага жыцця. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця, Пане. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой Мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце. Дайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 97. Маці Хрыстова, мы Цябе просім, мы Цябе просім, полная ласкі, верым Табе, пашлі нам Сына, святой камуніі, бо без Езуса так цяжка жыць, так цяжка жыць. О, Марыя, Марыя, наша Маці. О, Марыя, Валадарка ўсёй зямлі. Хай малітва нас полымя запаліць. Сваім дзецям ты надзею душы. Прымі, о Маці, прымі, о Маці, сэрца малое, радасць і горыч нашы прымі, нашы прымі. Хочам з крыніцы, праўды напіцца, сваёй малітвы, чакаем мы, чакаем мы. О, Марыя, Марыя, наша Маці. О, Марыя, Валадарка ўсёй зямлі. Хай малітва нас полымя запаліць. Сваім дзецям ты надзею. Маціхінай ласкай вылечы раны, Вылечы раны, і міласэрнасць, дай нам сваю. О Марыя, Марыя, наша Маці, о Марыя, Уладарка ўсёй зямлі, хай малітва нас полымя запаліць, сваім дзецям ты надзею ў душу ўлі. О Марыя, Марыя, наша Маці, о Марыя, Уладарка ўсёй зямлі, хай малітва нас полымя запаліць, сваім дзецям ты надзею ў душу ўлі, у душу ўлі. Молімся. Міласэрны Божа, мы з радасцю прынялі Найсвяцейшы Сакрамант, які дае збаўленне. Просім Цябе, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, у неба ўзятай, мы маглі дасягнуць хвалу ўваскрасення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Кароценькія аб'явы. Сёння свята, заўтра свята, поэтому святкуем. Кожны дзень адбываецца адарацыя Найсвяцейшага Сакраманта за нашу Бацькаўшчыну з 14 гадзіны да 22:30. Заахвочваю удзельнічаць у набажэнстве, таксама у вяночку 15 гадзін і ў супольным ружанцы 18:30. Цяпер пасля святой Імшы адбудзецца прадстаўленне Найсвяцейшага Сакраманту, адмовім літанію да Маці Божай і малітву за нашу Бацькаўшчыну. А цяпер можна выдаць усё, што прынеслі, будзе прысвячана. Пане наш Божа, Ты ўсім сваім стварэнням даеш ежу і загадваеш расці пладам, кветкам, траве і збожжу, каб яны служылі спажыткам і лекам для людзей і жывёлы. У Табе, Пане, крыніца жыцця. Дзякуючы Табе ўсё зелянее, цвіце і прыносіць плён у адпаведны час. Просім Цябе, благаславі прынесеныя Табе плады гэтага года, збожжа, садавіну і гародніну, зёлкі і кветкі, каб яны служылі здароўю людзей і жывёлы. Адары сваёй ласкай усіх, хто іх сеяў, садзіў, вырошчваў і збіраў, а таксама тых, хто будзе іх спажываць. Навучы нас з удзячнасцю дзяліцца атрыманымі ад Цябе дарамі, а калі будзем адыходзіць з гэтага свету, няхай нас, якія будзем несці багатыя плады сваіх добрых учынкаў, прывядзе да Цябе Найсвяцейшая Панна Марыя, самы дасканалы плод зямлі, каб мы сталі удзельнікамі Тваёй вечнай хвалы, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Бога Свяцейшая Хостыя, явілася нябесны храм, трывожаць ноцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у Валадарства сваё прымі. Амэн. Усемагутны Божа, прыходзім да Цябе, каб праз заступніцтва Маці Тваёй заносіць да нас усе нашы малітвы, усе нашы інтэнцыі. Просім Цябе асаблівым чынам за нашу Бацькаўшчыну, за наш народ, за нас, нашы сем'і, нашу парафію. Просячы аб супакоі, молім таксама ў інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў і за памерлых. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці Беззаганная, Маліся за нас. Маці Непарочная, Маліся за нас. Маці Нявінная, Маліся за нас. Маці Наймілейшая, Маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці Добрай Рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, Маліся за нас. Панна Хвалы Годная, Маліся за нас. Панна Праслаўлёная, Маліся за нас. Панна Магутная, Маліся за нас. Панна Ласкавая, Маліся за нас. Панна Верная, Маліся за нас. Люстра Справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца Мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня Духоўная, Маліся за нас. Святыня Хвалебная, Маліся за нас. Святыня Слаўная Пабожнасці, Маліся за нас. Ружа Містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, Маліся за нас. Брама Нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. Прытулак грэшных, Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева паннаў, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ўнебаўзятая, Маліся за нас. Каралева Ружанца Святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева супакою, Маліся за нас. Каралева Беларусі. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Пасталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Маці Божая, Каралева Беларусі, дзякуючы за Тваю мацярынскую апеку, давяраем Табе нашу Айчыну, нашу сучаснасць і будучыню. Няхай імкненне да супольнага дабра перамагае эгаізм і падзелы. Няхай усе, хто кіруе нашай краінай, бачаць у Табе пакорную слугу Езуса Хрыста і вучацца служыць і распазнаваць патрэбы сваіх грамадзянаў, каб Беларусь магла стаць валадарствам любові, праўды, справядлівасці і супакою, дзе шануецца імя Твайго Сына і годнасць кожнага чалавека. Маці адзінароднага Божага Сына, які даў нам новую запаведзь любові як галоўны прынцып жыцця, выпрасі, каб мы сталі руплівымі будаўнікамі салідарнага свету, у якім любоў ператварае узброеныя канфлікты ў супакой, а цывілізацыю смерці ў цывілізацыю жыцця. Няхай наш народ заўсёды будзе верным Богу, валадару ўсяго свету. Маці еднасці і супакою, умацоўвай супольнасць Касцёла Твайго Сына, дапамажы, каб усе хрысціяне моцаю Духа Святога сталіся адною сям'ёю сясцёр і братоў Езуса Хрыста, адзінага Збаўцы свету, учора, сёння і навекі. О ласкавая, о літасцівая, о наймілейшая Панна Марыя, прымі наш давер, умацоўвай яго ў нашых сэрцах і складзі перад абліччам Бога у Тройцы Святой Адзінага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакрамэнце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Слаўмо Пана!